Вітаем, шановное гаспадарства. Сёння субота, 13 верасня. У студыі Кацярына Раецкая і... Дзяніс Дудзінскі. Дзякуй. Дзякуй. Апошні тыдзень прынёс нам шмат навінаў, і ў нашай праграме мы паспрабуем разабрацца, што адбываецца, як гэта адаб'ецца на беларусах і чаго чакаць далей. І вось пра што мы сёння пагаворым. Закрыццё мяжы. Якія сапраўдныя прычыны, што пра гэта думаюць палякі і як цяпер ехаць у еўразвяз? Чарговае вызваленне палітвязняў. Вялікая угода Лукашэнкі. Калі выйдуць усе. Меркаванне Сергея Чалага. Як стварыць беларускае выдавецтва і пра што пішуць сучасныя пісьменнікі? Як вы бачыце, вельмі шмат сёння будзем размаўляць пра палітыку. Нагадаем, што на гэтым тыдні 9 верасня прэм'ер Польшы Дональд Туск абвясціў, што Польша закрывае мяжу з Беларусю. Нагодай для гэтага назвалі вайсковыя вучэнні «Захад-2025». Але цяпер шмат хто кажа, што не варта чакаць адкрыцця мяжы нават пасля вучэнняў. Ну, так кажуць. Тэма вельмі балючая для многіх беларусаў, таму і пытанне да вас. Як вы успрынялі гэтыя навіны? Ці закрануць яны вас? Я маю на ўвазе закрыццё мяжы Беларусь-Польша. То бок мы чакаем ваше меркаванне пра то, чаго чакаць далей. Вашы каментары, калі ласка, пакідайце у чаце вось гэтай трансляцыі на Ютубе, і Андрэй, наш сувядоўца, будзе іх адсочваць. А мы прапануем вам паглядзець на тое, што адбывалася на мяжы перад закрыццём. Відавочна, што тэма закрыцця мяжы хвалюе беларусаў. А як бачыць закрыццё мяжы польскі бок? Што насамрэч стала прычынаю для гэтага і ці верагодны сцэнар, што мяжа застанецца закрытая надоўга? Пра гэта мы пагаворым з нашым госцем. На сувязі з намі Міхал Кацевіч, галоўны рэдактар Белсат.пл. Міхал, вітаем. Добрай раніцы. Доброе утро. Добрай раніцы. Міхал, вы паляк, так? Ну так, получилось. Так. Давайте пачнем менавіта з асабістага. Як асабіста вы ставіцеся? Вы, вашы сябры, вашы калегі, калежанкі ставяцца да закрыцця мяжы. Што вы думаеце на гэты конт? Ну, я лично думаю, что это ожидаемый шаг, что надо было этого ожидать, потому что дошло до такого обострения отношений с Белоруссией и таких неприятельных, недружебных шагов со стороны белорусского режима, что просто с нашей стороны не было уже другого инструмента влияния на ситуацию, как пойти на такое решение. Жестокое, но просто ожидаемое. Так что я думаю, что к сожалению, надо было это сделать, и сейчас посмотрим, какие будут последствия этого решения. А чаму Варшава увогуле прыняла рашэнне пра поўнае закрыццё мяжы толькі цяпер, бо вучэнні захад праходзяць рэгулярна ўжо шмат гадоў?
Да, это правда, тем более эти обучения Запад, они, кажется, менее конфронтационные, чем прежние. Значит, так, наконец, просто говорю, говорили белорусские и российские власти. Ну, тут проблема даже не в Западе. Я думаю, что наши власти просто уже раньше знали, что во время ожидаемого увольнения политических вязнев не будет там главного для Польши человека, значит, Анджея Почобута. И думаю, что вместе с обострением со стороны белорусского режима, но в последнее время было задержание в Беларуси тоже очередного поляка, которого обвинили в шпионаже, что кажется, что было это абсурдным обвинением просто. И другие неприятные, недружебные шаги со стороны белорусского режима. Вместе это показало, что это просто для нашего правительства не было другого выхода. Но я думаю, что факт такой, что просто Анджей Почобут не будет уволнен сейчас, тоже очень серьезно повлиял на такое решение. А пан Міхал, адкажыце, калі ласка, а як увогуле польская супольнасць, грамадзяне Польшы рэагуюць, прарэагавалі вось на гэтую навіну? Бо, мабыць, яны застаюцца дагэтуль па-за гэтага сегмента палітыцы. Мне кажется, что просто для поляков ситуация на польско-белорусской границе уже давно была очень, ну, такая напряженная, да, значит, мы знаем, для польского общества знает, что просто со стороны Беларуси уже пару лет существует, ну, такое, ну, это миграционный кризис, да, и это решение, чтобы построить на границе польско-белорусской тоже этот забор, укрепление этой границы. Потом в последнее время случаи попадания на территорию Польши дронов, российских дронов, тоже, или не, если не в основном, с территории Беларуси. Так что тут вместе для обычных поляков это показывает, что просто со стороны Беларуси что-то нам угрожает. И поэтому думаю, что для большинства поляков такой шаг будет вполне понятным. Другое дело, что, конечно, это усложнит отношения между поляками, белорусами. Это будет проблема большая для достаточно большой диаспоры белорусской в Польше, для мигрантов белорусских, которые проживают в Польше. Им надо будет ездить сейчас вокруг, где-то через Литву, через Латвию, как я думаю. Ну, это такие расходы, можно сказать, если говорить на таком более экономическом языке, которые надо учитывать в таком случае. Просто безопасность на первом месте, а экономика уже на втором по отношению к безопасности. То бок вы лічыце, што вось самыя галоўныя прычыны гэтага закрыцця гэта, па-першае, гэты мігранцкі крызіс і ўвогуле сітуацыя з мігрантамі, а другое гэта ўсё ж такі тое, што Анджэя Пачобута не выпускаюць. Каб вось вашае меркаванне падкрэсліць. Я думаю, что тут много факторов. Это, да, это, во-первых, ситуация на польско-белорусской границе со стороны Беларуси. Это в последнее время, опять же, какое-то обострение этого кризиса мигрантского. Потом ситуация с политическими узниками в Беларуси, значит, с Анджеем Почобутом, во-первых, потому что это первое условие, это увольнение Анджея Почобута для Польши, чтобы вообще говорить о каких-то решениях, ну, снятия санкций и так далее. Потом ситуация с Западом тоже, хотя я не считаю, что это главная причина, как говорит наше правительство, но одна из главных, значит, обострение вокруг Запада и сотрудничество между белорусскими вооруженными силами, российской армией, и ситуация с дронами. Ну, что мы наблюдали, просто российские дроны попали в Польшу через территорию Беларуси, и что бы ни говорили белорусские власти, что они
раньше ну, передали информации про такую возможность в Варшаву. Но все равно Беларусь это главный союзник России в этом смысле, в военном смысле. И эти дроны не попали на территорию Польши без знания об этом белорусских властей. Без этого, что просто Лукашенко, короче говоря, хорошо знал, что такая возможность есть, что такая провокация по отношению к Польше будет создаваться со стороны России. И возможно даже, что это было в каком-то смысле координировано между Россией и Белоруссией. Ну да, так, разумеем, што гэта такая вялікая гульня з боку Лукашэнкі. Так, але ж гэта не толькі пытанне дыпламатыі гэтых адносінаў. Вы казалі, што так, могуць пацярпець ад гэтага там беларуская дыаспара, але ж людзі, якія жывуць у Польшы, палякі, яны таксама могуць пацярпець ад гэтага. І, мабыць, ёсць нейкае такое меркаванне, хто першы можа вось адчуваць гэтае закрыццё з боку гаспадаркі. Ну, напрыклад, я не ведаю, буйныя лагістычныя кампаніі, мабыць, бізнес, мабыць, вось гэты памежныя транзітныя жылыя комплексы, гарады. Таксама, мабыць, ну, звычайныя людзі, якія нейкі бізнес ці нейкія зносіны маюць. Конечно, да. Потерпят, конечно, люди и компании. Но, честно говоря, Беларусь для Польши это не главный экономический партнер. Белорусская экономика по сравнению с... Ну, если посмотреть, белорусская экономика меньше экономики города Варшава. Так что и отношения польско-белорусские тоже в экономическом плане тоже не самые главные для польских компаний. Да, товарооборот за прошлый год там было где-то больше, чем $2,5 миллиарда. Причем Польша экспортировала больше 2 миллиардов в Белоруссию, мы импортировали меньше, где-то там меньше $500 миллиарда в годовом плане, конечно. Это мало. Беларусь где-то третья и четвертая десятка экономических партнеров Польши. Значит, для польской экономики не означает это какой-то серьезной потери. И, конечно, часть этого товарооборота может тоже сейчас ну, быть реализирована через Литву, через Латвию. Так что тут найдутся какие-то выходы из этой ситуации. Конечно, определенные польские компании потерпят от этой ситуации, это ясно. Но думаю, что сейчас уже большинство компаний, даже тех, которые раньше были сосредоточены на белорусском рынке, сейчас уже с начала российской кампании против Украины, они попытались как бы найти новых партнеров и уходить с белорусского рынка. Те, которые там остались, конечно, и те, для которых белорусский рынок самым главным является, они потерпят. Ну, как я раньше говорил, ситуация такая, что безопасность всегда на первом месте, экономика, а особенно какая-то маленькая часть этой экономики и маленькая часть польских компаний, к сожалению, на втором месте. И это, думаю, очень понятно для всех в Польше. Пан Міхал, а ці можете вы спрагназаваць, што будзе далей? Вось наколькі верагодны сцэнар, што мяжу не адкрыюць пасля вучэнняў? Ваше меркаванне асабістае. Не знаю, посмотрим, какие будут шаги со стороны белорусских властей. Если они будут конфронтационными, думаю, что эта граница может быть закрыта еще долго. Посмотрим тоже, какие будут последствия этого шага, этого решения. Если будет какие-то реакции, положительные реакции власти в Минске, так может оказаться, что этот инструмент он просто сработал. Но для этого надо немножко времени, потому что закрытие границы на 1, 2, 3 недели не повлияет на ситуацию настолько серьезно, чтобы белорусские власти могли пойти на какие-то уступки. Пока видим со стороны белорусских властей, что
есть попытка, можно сказать, позиции показать Польшу как страну, которая идет на какую-то конфронтацию. Потому что если посмотрим на нарративы белорусской пропаганды, вот именно вокруг обучения Запад, который вы показываете сейчас, оказывается, что белорусские власти говорят, что обучение Запад не такие конфронтационные, да, что дроны, которые попали на территорию Польши, это никто не знал про них, что Беларусь информировала про такую возможность и так далее. С другой стороны, белорусские власти и сам Лукашенко говорят, что просто Польша идет на какое-то ожесточение польско-белорусских отношений. И с третьей стороны, есть активные очень движения и такая динамика в отношениях между Минском и Вашингтоном, между Лукашенко и администрацией Дональда Трампа. И тут Лукашенко, у него надежды просто на это, что когда он будет строить эти отношения, одновременно как-то получится возможность давить на Польшу, чтобы просто он может тогда говорить, что у него хорошие отношения с Трампом, одновременно он будет ужесточать свои отношения, свою политику по отношению к Польше. И это, конечно, есть такой риск, что такая будет ситуация. Для Польши это означает, что надо будет просто продолжать этот инструмент давления, каким является закрытие границы и другие возможные шаги по отношению к белорусскому режиму, потому что он, значит, не хочет пойти на какой-то компромисс в отношениях с Польшей. Дзякуй вялікі, Міхал. Я нагадваю, што пазіцыю польскага боку адносна закрыцця мяжы нам распавёў Міхал Кацевіч, галоўны рэдактар Белсат.пл. І вось наступнае пытанне. Як цяпер беларусы могуць трапіць у еўразвяз? Пра гэта ў нашым наступным сюжэце. Больш за сотні мінула з таго часу, як Польшча закрыла сваю мяжу з Беларуссю. Апошні дзейны пункт пропуску пасажырскага транспарту Берасце-Тэрэспаль прыпыніў працу. Гэта ускладніла планаванне падарожжаў, разбурыла планы і нават магло паставіць беларусаў у сітуацыю, калі віза заканчваецца, квіткоў на ранейшы час няма, а вярнуцца дадому няма як. Пашукалі для вас некалькі альтэрнатыўных варыянтаў, каб вярнуцца ў Беларусь. Самы відавочны варыянт – праехаць праз Літву. КПП «Каменны лог» цяпер працуе і існуюць аўтобусныя рэйсы з Менска ў Вільню. Білеты можна знайсці праз Менсктранс і іншыя сервісы. Кошт іх пачынаецца ад 220 рублёў. Аднак абавязкова пераканайцеся, што білеты на патрэбную вам дату ўсё яшчэ ёсць у наяўнасці. Ходзяць чуткі, што краіна нават дазволіць вяртацца транзітам у Беларусь легкавіком на беларускіх нумарах. Аднак на момант стварэння матэрыялу афіцыйнага пацверджання мы не атрымалі. Другі варыянт – праезд праз Калінінград. Штодня з Калінінграда ў Менск адпраўляецца авіярэйсы, кошт якіх стартуе ад 295 рублёў. Квіткі на цягнік, які адпраўляецца адзін раз на дзень, вышэй за авіяпералёт. Яны абыдуцца вам у суму да 700 беларускіх рублёў. Калі гэтыя маршруты вам не падыходзяць, можна праехаць праз Рыгу. Авіярэйсы з Варшавы ў сталіцу Латвіі лётаюць рэгулярна, але кошт такіх білетаў можа быць даволі высокім. З Рыгі ж можна трапіць дадому аўтобусам, аднак зноў жа сачыце за наяўнасцю квіткоў. Яшчэ адным доўгім, дарагім, але дзейным метадам можа стаць пералёт з Варшавы да Менску з перасадкай у Дубаі, Стамбуле, Кутаісі ці Ереване. Аднак кошты ўражваюць ад 1200 да больш чым 3000 рублёў. Да таго ж такое падарожжа можа расцягнуцца па часе больш чым на сотні. Большая частка праграмы сёння у нас прысвечана палітычным пытанням, а ці было нешта, акрамя палітыкі, што абмяркоўвалі беларусы ў соцсетках? Андрей, калі ласка. Так, была настолькі шырокая і глобальная повестка цягам канца тыдня, але мы все-таки троху пакапаліся ў глыбіні тыктоку і вось кое-што там знайшлі, а менавіта
у адным з маркетплейсаў на Wildberries, скарацей, прадаюцца вось такія своеасаблівыя канструктары, которые, можа быць, будуць блізкія нашаму сябру Денису. З іх можна сабраць цэлы горад, і гэта прычым вельмі падобны з нашай краіны. Яны зробленыя з картону, ўсё збіраецца вельмі лёгка і цікава. У нас ужо ёсць будынак управлення, вы яго бачылі, управленне калгасу з вітальным надпісам на мове, 2 трохпавярховыя дамкі, кіёск і тэлефонная будка. Слухай, Так. гэта аўтазавод трактарны. Менавіта для таго я і сказаў, што гэта не толькі па часе супадае, але і з тваёй эстэтыкай. Ты же жыў там дзесьці, Так, так, здаецца, так. на мазе ці Нафтазе. на Нафтазе. На аўтазе і буду яшчэ жыць. І на будзеш Аўтазе. яшчэ жыць. Вот зверні ўвагу, якія сталінкі, як яны сапраўдна выглядаюць, якая тэлефонная будачка, які кіёск Саюздруку. Слухай, я б набыў такі. Але ж мне жонка забараняе, як яна кажа, усякі хлам у хату. Всякі хлам. Дарэчы, вось там от тыя кіёск Белсаюздруку і тэлефонная будка. Да. Іх можна выкарыстоўваць як начное святло. Ага. Яны О, гараць вось вось такое. і вось гэта карысна. прыемна, вось гэта прыемна. Ну, вельмі пяшчотна мне падаецца. Вельмі пашчотненька, і это можа заказаць любы беларус. Заходзьце на свае маркетплейсы, я ведаю, што яны карыстаюцца вельмі часта гэтым, і замаўляйце, і будзеце як Дзяніс. Вось, ідзем тады далей. У апошні час у беларускіх соцсетках усё больш распаўсюджваецца цікавая тэндэнцыя. Выключна класічна беларуская, якая, напэўна, не існуе ў іншых народаў. Гэта калі карыстальнікі тыктоку з той ці іншай краіны, што называецца, пантуюцца чымся, якімісьці сваімі дасягненнямі. Так. Не будзем называць, чым хваляцца іншыя нацыі, а вось нашая, абы чым так вот класічна, гэта ураджаем бульбы. Як Так. яна- Бульба з'яўляецца працягам, так бы мовіць. А ці нарадзіла бульба ў Так, гэтым ці нарадзіла бульба. І вось глядзіце, у выніку урадзіла. Гэта не проста фатаграфіі і відэа ў соцсетках, а сапраўдны гонар аграрных дасягненняў, які па сутнасці сталі часткай ужо беларускага віртуальнага жыцця. Вось такі тренд. Людзі выкладаюць кадры, дзе паказаныя вялікія, меншыя клубні бульбы, свінням клубні, а таксама паказваюць, колькі яны дасталі з таго свайго, таго ці іншага вялікага ці маленькага участка. Такім чынам, бульба не толькі прадуктовая тэма, але і сапраўдны своеасаблівы культурны феномен. Вы толькі паглядзіце, Бульба-фітнес. бульба-фітнес, але мне пытанне, ну а што з ёй рабіць з такім вось, з такой колькасцю? Дранікі. Що за пытанне? Гэта беларускае пытанне? Я увогуле ніколі не ведаў. Шмат бульбы гэта колькі. Вось мне мае кажуць звычайна. 10 мехоў бульбы набралі. Но. А я не ведаю, гэта шмат мне мы памром? радавацца так, ці што? Ну вось зараз мы разумеем, што Гэта много было? шмат. Конечно, гэта шмат было. Ну, конечно. Конечно. Калі Нет, я гэта не прыемна. Калі я не памыляюся, Беларусь, я у гэтым і не памыляюся, беларусы знаходзяцца на першым месцы ў свеце па спажыванні бульбы. Калі не памыляюся, лічба штосьці каля на аднаго чалавека, на одну душу, і на маленькага дзіцёнка, і на пенсіянера каля 160, здаецца, кілаграмаў на год. У год. На год. А з'едай, это едят? Ці просто... Стирают в лоб. 12 кілаграмаў на месяц. На чалавека, на аднаго. На чалавека 12 кілаграмаў. Немало. Добра, кілаграм у 3 дні. Ўсё, матэматычна ваши. Рушым далей. Зноў, прабач, Денис, пра цябе, дарагога. Нет, не пра цябе, просто. Проехали. Значит, жыццё і маладосць не мае ўзросту. Вось прыклад. Зараз мы пакажам вам відэа, дзе мужчына толькі ў самым на падыходзе да расцвету свайго сіл ездзіць на сегвеі, прыгожа апрануты, і вядзе прямую трансляцыю ў тиктоку, у некім там адным з беларускіх гарадоў. І вось гэта, на мой погляд, і ёсць сапраўдная свабода быць тым, кім хочаш, абсалютна незалежна ад узросту. Галоўна рабіць тое, што радуе, і не баяцца, і не глядзець на астатніх, і ўсе іншыя добрыя словы. Крацей, жыццё толькі пачынаецца ў любым узросце. Давайте паглядзім, як людзі ўмеюць карыстацца сваім узростам. Ну, які? Ну, паглядзіце, які? Едзе спакойненька сабе, вядзе прямую трансляцыю ў тикток. Денис бы так не змог. Ён вось гэтыя... Не ўмее весці трансляцыю, Ён або не- катацца на сегвеі. Мой мозг не разумее вось гэтыя аднавосныя колы. Так. Як гэта? Я разумею гіраскоп, фізіка, я гэта ўсё разумею. Але ж мой мозг кажа, не рабі гэтага ніколі. Не шматлікія, не палітычныя навіны з беларускіх соцсетак, а мы нагадваем, што наше пытанне для вас. Як вы ставіцеся да беларускай мяжы, а не да гіраскутара, калі што? Для закрыцця беларускай мяжы. Ну, мабыць, і проста да яе, што яна ёсць і ёсць. Паміж Польшай і Беларусі. А зараз нагадаем. Дасылайце ў каментарах. А я почитаю.
Так. А зараз нагадаем, што Белсат пачынае новы сезон, з'явілася шмат новых праграмаў, а ў некаторых даўно знаёмых праграмах новыя вядоўцы, і гэта варта пабачыць. Наколькі цяжка табе было пераходзіць, калі ты пачаў першыя разы выступаць па-беларуску? Што адбывалася, не ведаю, ты перакладаў там в Белазарі ці яшчэ што-небудзь? Шчыра кажучы, я не прыгадаю, каб у меня такога нейкія праблемы былі. Ну, таму што ўсё ж такі я працую ў беларускамоўным медыа, і як бы у мяне такое, як бы беларуская мова прысутнічае ўвесь час у жыцці. То бок для мяне такіх праблем не было, насамрэч. І нават ужо, калі гэта адбылося, ну, такое паступова было, калі там не было такого адразу, што там пачаў жартаваць па-беларуску і ўжо адмовіўся ад рускамоўных жартаў ці ад выступаў па-руску. Все роўна в нейкі момант там ужо пачаў просто ўжо наўпрост не проста перакладаць жарты там з рускай, якія ў меня былі на беларускую, а ўжо пачаў як бы адразу пісаць жарты па-беларуску. І ўжо нават калі там яшчэ не працяглы час, там у некалькі месяцаў выступаў па-руску, то распавядаў жарты па-руску, якія першапачаткова былі напісаны па-беларуску, але ўжо пазней перакладзены. Ну і все роўна там не было такой працы, што там сядаў і перакладаў. Там вельмі часта гэта было, што просто выходзіш, нават калі ця ўжо там нейкі быў стары жарт напісаны па-руску, што я яго ну фактычна перакладаў на сцэне. Ну, то бок, ну, там плюс-мінус ведаў, што можа сустрэцца нейкае слово, якое там нейкі выраз, які там ну, немагчыма перакласці. Тады ўжо яго не казаў. Пакуль я памятаю, скажы мне, пытанне, якое я задаю всем беларускім комікам. Наколькі гэта я не ведаю, не ганебна, але адэкватна і нармалёва, што першы, сапраўды вялікі з добрымі праглядамі беларускамоўны прадукт зрабіў Талыш. Ведаеце, я 14 гадоў вывучаў беларускую мову і ніколі не ўжываў. Разумееце, а гэта не латынь. Я яе ніколі не вывучаў, я думаю, я што, дурны? 14 гадоў сапсаваць? Трэба манетызаваць. Слухай, ну талыш, не талыш, все роўна як бы гэта драка пашпарт беларускі. Я не ведаю, там колькі засталося гэтаму пашпарту. Ну все роўна і драк гэта такі чалавек з беларускага асяроддзя, як там не круці, все роўна там і драка, ну можа не этнічна, але беларусам можна назваць. Каб вы не думалі, што мы занимаемся чысцінёй крыві, ні ў якім выпадку. Ну так, але все роўна тут нейкага такога, шчыра сказаць, здзіўлення, калі драк гэта зрабіў, у мяне там асабліва і не было. Ведаючы гэтага чалавека, ведаючы, як ён любіць розныя такія эксперыменты, нават такія нейкія такія правакацыі ў добрым сэнсе. Гэта быў вельмі круты такі крок. Так, вось, таму вырашыў рабіць беларускамоўны канцэрт. Па-першае, манетызаваць, па-другое, расказаць усім, што я ведаю, хто беларус, а хто не беларус. І яшчэ, каб проста было дзіўна. Вы разумееце, усе комікі з'язджаюць з Расіі і пачынаюць выступаць на ангельскай мове. А я пачынаю займацца беларускамоўным стендапам. Ці, як скажуць у Расіі, пачынаю займацца нацызмам. Я хачу, каб быў сюжэт на тэлебачанні расійскам пра беларускага нацыста і драка Мірзалізадэ. Это были Михась Ильин и Микита Мелказёра ў нашай белсатаўскай праграме «Мова на ново». Калі ласка, паглядзіце вось гэты фрагмент на нашым YouTube-канале. А мы працягваем абмяркоўваць галоўныя навіны тыдня. Не паспелі мы асэнсаваць закрыццё мяжы, як 11 верасня 52 палітзняволеныя былі вывезеныя з Беларусі ў Літву. На фоне шматлікіх дрэнных навінаў у апошняга часу гэта было вельмі нечакана, вельмі кранальна. Мы віншуем усіх, хто на волі, і цешымся разам з іхнымі блізкімі. Ну, а зараз мы хацім паглядзець відэа, якое мы ўжо бачылі шмат разоў, але яго можна пераглядаць бясконца. Аднак зараз вельмі хочацца нагадаць, у 16:39 праваабаронцы з вясны апублікавалі спіс з 52 палітвязняў, якіх вывезлі ў Літву, а ў 16:45, то бок праз 6 хвілінаў, спіс з 8 новых палітзняволеных.
Прапануем абмеркаваць, ці ёсць надзея ў бліжэйшы час пабачыць на волі астатніх палітзняволеных, якія знакі падаюць захаду ўлады Беларусі і ці спыніцца ўвогуле гэты канвеер, калі ўлада можа бясконца браць закладнікаў. Пра гэта пагаворам з эканамістам Сергеем Чалым. Сергей, вітаем, прыемна бачыце. Доброе утро. Першае пытанне, хай яно будзе з эканамічнага боку. Как ты думаешь, якія ключавыя эканамічныя ці палітычныя фактары за апошнія месяцы маглі падштурхнуць афіцыйны Мінск вось до такого кроку? Ой, ну тут надо очень далеко в историю идти. После того, как стало понятно, что Киев за 3 дня не получился, где-то к лету 22 года, Лукашенко активно стал Западу посылать сигналы. Это было сначала не сильно заметно, потом у него была большая пресс-конференция, где Стив Розенберг, кстати, присутствовал, где он прямо про это говорил. Посыл был впервые очень необычный. Он говорил, смотрите, значит, Путин же сумасшедший, значит, да, и я единственный, кто знаю, как с ним разговаривать. Он действительно единственный, кто знает, как с ним разговаривать. Это правда. Никого нет, кто так много и долго не разговаривал бы с Путиным. Соответственно, если вы хотите, значит, каким-то образом садить его на стол переговоров, да, это как раз был, помните, Байден прилетал в Варшаву, и он говорил, а что, почему, вот мог бы, что ты боишься, там, слабо, заезжай в Минск, вот. И в итоге, как теперь выясняется, об этом рассказывали сами американцы, и собственно, Саймон Шустер, который брал интервью, он потом в интервью Ньюсвику отдельно рассказал, что весь этот трек, это был целиком инициатива американской стороны, которая к моменту инаугурации Трампа обратила внимание на вот эти сигналы и решила, что раз у них не получается общаться с Путиным, то почему бы не обратиться к главному специалисту по Путину? Да, а Лукашенко же, помимо всего прочего, он же там, вот, какие еще сигналы подавал, что вы же понимаете, он же типа сумасшедший, спасайте меня типа от Путина, он же там меня там может куда-нибудь втянуть. И поскольку основная внешнеполитическая задача в регионе у Трампа была хоть как-то, хоть какой-то, значит, мир попытаться найти, да, а влияния никакого на Путина у него нет, и, скорее всего, особо и желания даже влиять нет, но, тем не менее, вот эти все кадровые дипломаты, и вот, собственно, Крис Смит, да, который с января 5 раз, значит, с Лукашенко встречался, вот. И он довольно быстро понял, как с Лукашенко надо разговаривать, да. Ему надо льстить. Собственно говоря, и совет Лукашенко, как разговаривать с Путиным, был примерно таким же. Отсюда ваше высокопревосходительство, вы там, у вас там стальные яйца, что там, короче, вся вот эта вся тема, крепкие орешки, значит, и вот это забавное это письмо, которое, значит, распечатанное на планшетике, там, значит, привезли, вот, с подписью Дональд и все остальное. То есть ему, конечно, это нравится, потому что, ну, Лукашенко, естественно, так долго находился в изоляции, что, ну, помните, когда ему звонила Меркель, как несколько дней они совершали круг почета от того, что она назвала его господином президентом. Вот Трамп назвал его любимой женой, и вот, значит, они тоже успокоиться не могут по этому поводу. В принципе, мне казалось, что Лукашенко ничего не получил за, значит, освобождение, помните, первых группы. А что планировалось? Смотрите, здесь еще раз. Во-первых, американцы, ну, я не знаю, можно ли об этом говорить, я, в принципе, общался с дипломатами. Вот, короче, мы никому не скажем. Общая логика такая, что, и, по-моему, это уже сейчас секрет Полишинеля, ну, как бы, единственный способ, значит, этих людей доставать, это торговля. Ну, то есть Лукашенко просто их продает, да? И вспомните, как в свое время он говорил, что как нам не хватает, значит, там полезных ископаемых, вот если была нефть, мы бы ее добывали. А сейчас, как бы, это давно было еще, он говорит, люди новая нефть. Теперь это буквально люди новая нефть, да, как пел, значит, несчастный случай, да, если не будет спроса на нефть, на экспорт пойдет наша кровь. Вот он нашел добычу, да, и, собственно говоря, их продает. Дальше вопрос, что он получает взамен? И надо понимать, что оптика, как бы, первого освобождения, она была крайне плохая для него. И, кстати говоря, Белорусский исследовательский центр, то бишь, где я работаю, мы сделали довольно большую работу в том плане, что попытались найти, что же Лукашенко за это получил. И выяснилось,
Там же, еще раз говорю, там была удивительная история. Он своим журналистам рассказывал, ну, как бы стране же ничего не надо, я же ничего не просил. Белаве же все в порядке, она же летает. И Белкалю ничего не надо, потому что, ну, там мы там продаем, там логистическое плечо стало длиннее, но в целом же не нужно ничего. Я запретил просить. И потом выясняется, что ровно в этот день, значит, принимается решение о закрытии кипрской, значит, данной холдинга. И, и это стало юридическим основанием через 2 месяца снять санкции с Небой Шикарича, который является едва ли не старым, давним, потомственным кошельком Лукашенко. Ну, то есть ему американцы сделали ровно то, чего он, собственно, хотел. Но когда об этом стало известно, вы же понимаете, да, то есть выясняется, что Лукашенко, грубо говоря, ему посрать на то, что происходит со страной, а зато вот как бы деньги, которые ляжку жгут, да, значит, вот это как бы для него важно. И, конечно же, после этого необходимо было, чтобы какой-то, значит, говорит, ребята, видите, как плохо все выглядит, давайте сделаем что-нибудь. И, соответственно, отсюда появляется идея Белавии, отсюда появляется, как, там же, надо же понимать, что она же находится под международными санкциями. Это же ничего не дает. Менавіта американских санкций. Ремонт и техническое обслуживание. Да, это важные вещи, потому что невозможность покупать запчасти, и когда ты, грубо говоря, у тебя там в каком-нибудь даже нейтральном аэропорту ломается, значит, что-нибудь, то ты, собственно говоря, тоже там будешь... Так засталося там некалькі штук гэтых Боингов. Это правда. Значит, и они же покупают каких-то изношенные самолеты в африканских странах, там, в надежде, что они еще какое-то время пролетают. Вот. То есть вот это вот была, как они сейчас со всех сторон подчеркивают, это, знаешь, когда оба говорят, нет, это не сделка. Это с обеих сторон было, типа, значит, жест доброй воли. Ну, как бы, ты давай, значит, мы бы хотели, чтобы там выпустил больше людей, а мы там тоже что-нибудь, значит, тебе это сделаем. Но это, типа, как бы совершенно не связанные вещи. Ну, когда это совершенно не связанные вещи, то мы понимаем прекрасно, что об этом договоренности была. Вот. Это с одной стороны. С другой стороны, значит, сами американцы сказали, нам хотели видеть побольше как бы людей, да? Трамп же говорил про эту 1300, там Лукашенко сам говорил 1500, там, и так далее, и так далее. Ну, просто представьте себе, что такое 1500 человек. Да, вот сейчас выпустили 50, да? 2 автобуса. 1500 – это в 30 раз больше. То есть вы представляете себе оптику, ну, то есть как это будет выглядеть даже на телеке. То есть это философский пароход, да, там, депортация из страны, но это отдыхает. Это как для Лукашенко это будет выглядеть как, я не знаю, там, полстраны, типа. Так, философский пароход. Да, ну, то есть это выглядело бы ужасно. С другой стороны, мы понимаем прекрасно, что такое еще раз 50 человек, да, это еще 30 раз, да, то есть можно там 3 года этим делом заниматься. Ну, калі паглядзець, то есть за 14 чалавек вось гэтыя скарычы. Ну, гэта асабістая справа, нібыта, каб маім там сябрам. За 52 чалавекі, ну, 51, скажем так, Белаве. Далей, ну, калі так шмат палітзняволеных, то ці можа быць нейкі вось гэты зняццё санкцый з того, что приносит гроши краине? Смотрите, ну, во-первых, американцы не так много могут предложить на самом деле, потому что все же основные амбассаду. Это уже давно договоренная вещь. Это, как бы по дипломатическим каналам было давно понятно. Более того, люди, которые там в Минске живут, они рассказывают, там уже забор ремонтируют, красят. То есть там, это было уже несколько месяцев назад. Вот. То есть американцы, на самом деле, предложить мало что могут. У нас торговля внешняя с США и так была мелкая, да, транзиты все, они шли через Литву, тот же Калины или нефтепродукты, соответственно, без их решения вы ничего сделать не можете. Есть, конечно, самый главный вопрос, это вторичные санкции на, значит, финансовые операции, но надо же понимать, что Лукашенко же это не изолированная история. Вы не можете снять с него те санкции, которые моментально будут использоваться как обходной путь для финансирования войны. Причем даже не им, а России. Ну, потому что это, как бы, что называется, для самого Трампа это, в общем, будет самоубийством. Он и так пытается в эту сторону двигаться. Я не знаю, что там на него Путин имеет, но тем не менее. Вот, поэтому, на самом деле, возможностей чего-то предлагать для того, чтобы это не выглядело ужасно. Хотя на самом деле я вам скажу, что и вот даже вот это выглядело ужасно. Не в том смысле, что как плохо, что людей освободили, а в том, что, ну, то есть из Беларуси летят 19, значит, беспилотников,
И через день, значит, идет встреча там, на высоком дипломатическом уровне с Лукашенко, и там он без галстука, как уже давно заметили, он с ними же общается в неформальной типа обстановки и так далее, и так далее. Выглядит как поощрение этой самой выходки, да, в которой, несомненно, он тоже участвовал. Ну, то есть это же понятно. Вот, поэтому, еще раз, то есть здесь львиная доля все-таки американцы хорошо понимают, что это, значит, можно пока продавать поглаживание и, вот, сказать, тешить самолюбие. Строго говоря, еще раз, вот эти санкции, снятые с Белави, они не позволяют ей летать по-прежнему, да. Вот. Можешь спрогнозовать, что далее будет? Значит, ситуация какая? Ну, то есть еще раз говорю, что рассчитывать на то, что будут выпущены там все, ну, я с самого начала не верил. Мабуть, будут выпущены все. И еще раз, надо же правильно... Крок за кроком. Надо правильно говорить, что, во-первых, это же не освобождение, да, это депортация. Депортация, да. Плюс там были люди, по которым говорили, что мне там осталось 2-3 месяца, да, там 3,5 и так далее. То есть там списки составляются хитро. Вот, то есть он может это делать еще года 2-3 точно. Вот такими же темпами, а если еще и набирать, то, значит, это может быть бесконечный процесс и так далее, и так далее. В принципе, процесс ему, по большому счету, сейчас и нужен, а не результат, да, потому что тут на самом деле завязано просто бесчисленное количество вещей, да. Во-первых, Лукашенко не зря, еще раз говорю, начинает подавать сигналы «спасайте меня от Путина». Хотя, конечно же, он никуда не денется от Путина, он связан с союзническим долгом, отношениями и так далее, так далее, так далее. Но он прекрасно понимает, и я думаю, все уже прекрасно понимают, что Путин не остановится на Украине. Он на самом деле, как им кажется, они ведут войну с Западом. Просто Запад на нее еще не явился. Яны открыто и кажут об этом. Да, но на самом-то деле они воюют с Украиной, которая вооружается Западом. То есть, если строго говорить, с Западом они еще не воевали. Он как бы еще не явился на ту войну, которую, да, с ним они ведут. Но и Лукашенко прекрасно понимает, и это тоже очень важный момент, что любой исход этой войны, если она заканчивается, для него крайне негативен. Победа та или иная, или выданное что-то за победу Путина означает, что он сможет перебросить силы на, не знаю, там, Нарву, Сувалки, там, Литву, все что угодно, да? Значит, прекращение войны в виде поражения Путина, и там унижение его какое-то, да, означает, что... Ну, то есть... Экономичный коллапс? Да, конечно. Вот. Тем более, что, в общем-то, кстати, отвечая на вопрос, значит, внутренних причин, внутренней политики нет уже никакой в Беларуси, на самом деле. Есть только внешняя вся политика. Лукашенко всегда, когда говорит про внутреннюю политику, он всегда говорит про внешние вещи. Да? Вот. И, конечно, он пытается сейчас искать хоть что-то вне вот этого союза с Россией, потому что там рынок схлопывается. Россия входит в рецессию, товары наши продаются плохо. Там, где он думал, что рынок необъятный, оказалось, что он вполне себе объятный и так далее. Вот. И в этом смысле, конечно, ему нужно, чтобы, как сказать, не стать жертвой обострения настоящего с Западом. Именно поэтому была вот эта игра. Помните, мы предупредили там, значит, поляков о том, что летят... Они насамрэч папярэдзілі? Ці ёсць какие звестки? Я не бачу. Акрамя слова Лукашенки. Нужно внимать... Нет, они сказали, что... Папярэдзілі. Об тым, что сбили. Значит, смотри, было... Папярэдзілі, Польша сказала так. Слушайте, вот смотрите, здесь нужно немножко остановиться и внимательно следить за словами. Да? То есть они же не просто так говорят. Они читают с заведенного текста. То есть вот Муравейка сидит, и там видно глазами, он идет, ему там держат эти листики, значит, рядом с камерой, потому что взгляд идет мимо объектива. И там была очень такая хитрая формулировка, суть которой была в том, что, значит, мы внимательно следили за этим воздушным пространством. Заблудившиеся дроны на территории Беларуси мы сбивали, значит, об остальных предупредили. То есть те, которые летели целенаправленно, мы их не трогали, Так. но мы про них хотя бы предупредили. И, значит, поляки сказали, да, действительно, разговор шел, да, действительно предупредили, да, действительно, неожиданно, необычное поведение, но оно необычное в том смысле. Ну, понятно, что ты не будешь, побоишься трогать, сбивать дроны, задача которых пролететь как можно дальше по территории Польши, потому что, как мы знаем, теперь они были дополнительно оснащены еще этими гибкими баками, чтобы они летели еще как можно дальше, длиннее, чем 400 километров, которые они могут лететь. То есть задача была проверить, как далеко они могут идти. Естественно, он не мог трогать русских.
Но он попытался хотя бы сказать, знаете, тут вот... Это называется многовектор. Это не многовекторность, это называется хитрожопость на самом деле, но смысл... Нет, конечно, никаких векторов у него не получается. Да? До речі, ёсць перашкоды, якія ён не можа спланаваць. Напрыклад, камунікацыйная перашкода, якая можа ўзнікнуць паміж Лукашэнкам і рэжымам і, напрыклад, амерыканцамі і палякамі, Статкевіч, якога спрабавалі... Гэта такая падзея, яго спрабавалі выкінуць з Беларусі, а ён у гэтых перамовах зрабіў вось гэты, як кажуць... Выбіў дзвер... Ён вось гэтую увагу ўсю пераключыў на то, што глядзіце, гэта дэпартацыя, і я не буду... Это очень сильный ход. Ці можа такі учынак неяк змяніць тып камунікацыі амерыканцаў, якія будуць казаць, не высылаць людзей, каб людзі заставаліся? Смотрите, во-первых, Лукашенко же говорил о том, что даже освобождение первых 14 вызвало непонятки в его собственной, значит, как он сказал, в народе, ну уж понимаем, что для него народ это его собственные силовики, на штабах, которых он сидит, да. И это действительно легко объяснимо, потому что он всем рассказывал, что там Тихановский это личный враг, его там, значит, нужно сгноить, он там будет последним, кто выйдет, либо не выйдет и так далее. И тут вот такое происходит. Они говорят, подожди, вы же понимаете прекрасно, что какой сигнал этим подается. Да? Сначала ты даешь карт-бланш своим силовикам хватать кого угодно, после чего у тебя там какой-то новый гешефт, ты людей начинаешь освобождать. И после этого следующим шагом, если, например, эта нормализация наступает, скажут, какого хрена их сажали? Он говорит, это, знаете, у меня тут, народ распоясался, надо как-то, может... и ты оказываешься крайним в этой ситуации. Конечно, им это не нравится, да, это было очевидно. Но еще раз, и он все время говорил, если кто-то готов их забрать, типа, я готов их выпустить. Я не хочу их отпускать в страну, потому что они там крушили, ломали, поджигали, что там, Латушка поджигал. Короче, что там только не было. Там, да, Воскресенские... Да, позвоночники там выдергивали, там эти, сколько там всякого этого бреда. И вось есть особо Статкевича. Конечно, и он абсолютно, и он ломает ценой, я не знаю, там, своей собственной жизни, свободы, чего угодно. Это вообще невероятно. Мы же даже не знаем, где он сейчас. Очевидно, что он не разгуливает по Минску. Да? То есть это же... Значит, он где-то, наверное, опять арестован в каком-нибудь еще СИЗО сидит или где-то еще. Вот. И, конечно, вопрос, что с ним делать, в принципе, я не знаю, силовым образом вы его тоже, наверное, выкинуть как-то не можете. Потому что вы довезете его снова до нейтральной полосы, а дальше же вы не можете заставить человека ее перейти в нужном направлении. Вот, конечно, это депортация, конечно, про это нужно говорить больше, чем освобождение. Это никакой не жест доброй воли, да? Значит, то есть, как бы, это довольно издевательское в этом смысле поведение Лукашенко. И еще раз говорю, что быть сильно благодарными американцам в том, что они в этом участвуют. Еще раз, понимаете, как бы говорю, выглядит это так, как будто они поощряют Лукашенко вот в этих самых... Это только выглядает так. Надо же все это иметь в виду. Вся политика внешняя, да, она же вся устроена на сигналах и символах. То есть, грубо говоря, вот произошло вот это, после этого произошло вот это. Очевидно, что все будут связывать. Выглядит это, еще раз говорю, выглядит это так. К вам прилетает Навроцкий, после этого он выходит и говорит, нас не затронет, мы самый главный союзник в Европе. Значит, вот американцы будут сокращать военное присутствие, а у нас, возможно, даже увеличат. Мы самый главный союзник. Хренакс, летят дроны именно в Польшу. И американцы что делают? Вознаграждают ту страну, из которых летят дроны. Зразумела. Незразумела. Пачакай, мне ўсё, я потым ўсё табе дакладна разлажу. Кажы цяпер. Гэта быў мэнсплэйнг, але добра, што да нас завітаў Сергей Чалы, які ўсёй Беларусі расказвае, распавядае пра тое, як усё гэта працуе. А ты, Дзяніска, ты ж маеш тэлеграм-канал? Да, конечно. Тэлеграм-канал і заходзьце, там усё разумна. На беларускі расылскі цэнтр заходите на YouTube, і там две мои праграмы каждую неделю. Я, дарэчы, яшчэ дадам, што вось
учора за 2,5 гадзіны збору беларусы сабралі для вывезеных палітвязняў больш за 40 тысяч евро. Это Ой, учора. там ужо за 8, потым было 80, а нават зараз больш за 90 тысяч евро. 100 тысяч евро будзе. Гэта мы да чаго? Вось як казаў Сергей Чалы, уявіце сабе, калі выпусцяць усіх. Хай так будзе, хай больш не Я, кстати, закладнікаў. не думаю, что это будет какая-то большая проблема, в том смысле, что солидарность же никуда не делась. Я вам скажу, Зробим. слушайте, когда началась война, Варшава увеличилась на четверть буквально за несколько дней. Ну и справилась же, не погибла под таким количеством беженцев и так далее. Но справится еще раз, ну ничего страшного. Дякую, Сергей. Дякую вялікі. Гэта быў Сергей Чалы. Беларусы умеюць здзіўляць, умеюць натхняць. І давайте паглядзім матэрыял наш наступны вось пра гэта. Я Павел Антипов, я пісьменнік і менеджер культуры, а зараз яшчэ і выдавец. Пасля таго, як я прыехаў у Варшаву, мы рэанімавалі наш праект Літрадыё. Вітаем на Літрадыё. Вы слухаеце падкаст «Адкуль бяруцца кнігі», у якім пісьменнікі і пісьменнікі, дзе мы выдавалі сучасных беларускіх пісьменнікаў. Ну, гэта былі там падкасты, урыўкі з раманаў, апавяданні. А пасля мы стварылі выдавецтва «Мяне няма», у якім я адказваю за рэдактарскую палітыку. Ідэя выдавецтва ўзнікла ў 22-м годзе, потым мы 10 год рыхтаваліся, а потым у верасні 23-го года мы аб'явілі, што ну як, я ў сваім фейсбуку напісаў, у нас ёсць класная кніжка, калі падтрымаеце, у нас будзе выдавецтва. І тут раптоўна нас так падтрымалі добра, што мы змаглі надрукаваць даволі вялікі тыраж першай кніжкі Валентина Кудовіча. У нас ужо на дадзены момант ужо 13 кніжак за гэтыя 2 гады выйшла. У нашым выдавецтве выйшла мая кніжка таксама. Яна не сярод першых выйшла, таму і яна праходзіла жорсткі адбор, таму што я не адзін вырашаю, якія кніжкі будуць выдавацца. Моя книжка называется «Куда-нибудь приезжать, что-нибудь делать и уезжать». Мне нравится путешествовать одному. У меня с собой небольшая сумка через плечо, где из вещей только трусы и носки. В кошельке тоже ничего особенного. Ну, гэта такі лірычны такі постфікшн, як мы яго называем. Гэта аўтабіяграфічны раман. У нас насамрэч даволі шмат аўтабіяграфічнай літаратуры выдаецца, таму што зараз, ну, мне падаецца такі перыяд, калі нейкімі аўтабіяграфічнымі тэкстамі можна лепш сказаць пра сучаснасць, чым якімі-небудзь іншымі. В варшавском поезде мне как-то не по себе. Будто контролер может высадить меня за то, что еду всего с 2 трусами. Но поезд совершенно пустой. Он ведь все равно едет. Почему бы ему и не довести меня? І вось у маім тэксце, дзе адбываецца паміж 2006 і 2013 годам. Гэта, значыць, да ўсяго гэтага трындзіца, які вось нас зараз напаткаў. Вось, і гэта такі ўспамін, ён і пра Мінск, і пра Беларусь, і пра тую літаратуру, якая тады была. Вось шмат там людзей, якія, калі хтосьці ведае беларускую літаратуру, вы пазнаеце там шмат людзей. У ім я нават імёны прозвішчы не мяняў. Я спадзяюся, яны мне даруюць гэтае. Надышоў час для каментаров. Нагадаю, што сёння мы пытаем, ці закранула асабіста вас закрыццё беларуска-польскай мяжы. Як вы да гэтага ставіцеся і што там пішуць, Андруша? Што піш, па-першае, нашы гледачы цікавяцца галоўнай навіной, дзе Статкевіч, якія навіны ад апошніх палітвязняў. Таксама чакаем. Таксама чакаем, абавязкова глядзіце ў вечаровых навінавых выданнях на Белсаце, будуць апошнія падрабязнасці, а пакуль да закрыцця мяжы непасрэдна пішуць нам, што закрыццё мяжы закране ўсіх, камунікацыя з адкрытым светам панізіцца, ды нават са сваякамі за мяжой не атрымаецца быць разам. Але гэта абсалютна зразумелы крок. Дзіўна, што гэта не зрабілі, каб аб гэтым прасілі беларусы. Вось такая думачка.
Усім прывітанне ад вызваленых белсатаўцаў нам перадаюць. Таксама дыскусія, чаму лукашыстаў называюць беларусамі, што лукашысты маюць акрамя пашпарта. Па нацыянальнай ідэнтычнасці лукашысты гэта антыбеларусы, а па цывілізацыйнай прыналежнасці лукашысты гэта антыеўрапейцы. Я бы прапанавала не падзяляць беларусаў на розныя гатункі, бо калі яны нам кажуць, што мы там хто беглыя з мгары, а яны мы не знаходзім ніякага распаразумення. І вось цяпер я вылічыў, хто такі вожык-патрыёт у нашым чаце, таму што вот такімі словамі ён і пісаў. Вам яшчэ жыць побач давядзецца пасля зменаў. Так, працаваць. Ну, я так сваімі маленькімі лапкамі. Вот вожык-патрыёт, мы его вылечили. Пра мяжу. Я ў Ірландыю злётаю за 50 евро, а чырвона-зялёныя з Менску ў Вільню не могуць за 75. Эх, расколатае грамадства нашае. А мабыць, хай бы чырвона-зялёныя таксама куды-нибудь мелі б магчымасць выехаць. І паглядзець, што такое цывілізаваны свет. Ну, слухайце, калі мы вось кажам пра гэта абмежаванне, заўсёды падумайце пра нейкіх сваіх, не ведаю, сваякоў, сяброў і людзей, якім патрэбна вось гэты корм для сабакі прывезці. Ведаеце, з Еўропы ў Беларусь. Што і што? Гэта кожнага з нас закране. Да ладно, корм для сабак ёсць нешта важнейшае. Закрыццё мяжы стварае пытанне датычна наяўнасці яблыкаў у краіне. Будуць ці не, але гэта пытанне як бы гумарное, але это праўда. Ну, у нас бульба ёсць. Сябры, пішыце. Не, пішыце, мы вас ніякага, как-то, кошечка мы тебя не осуждаем, як кажуць па-расейску, але пішыце, мы будзем чытаць і будзем з вами спрачацца ці неяк знаходзіць паразуменне. Дзякуй, зараз песня. Мы дыхаем зноў у аскепках сталіцы, холоднае сонца, галоўнае мае адбыцца. Мы дыхаем зноў, мы дыхаем зноў, спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы. Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі, дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом, ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, дзе вода разонно забыты, нібыта нам сніцца. Мы дыхаем зноў, і цёпла ў сталіцы, усё адбылося, што ўрэшце павінна адбыцца. Мы дыхаем зноў, дыхаем зноў, спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы. Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі, дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом, ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, зламаныя спіцы, пакінуты ровар і колы спыніліся быццам. Мы спознімся зноў. З вами раніца з Белсатам, і яе з вами сустракаюць Катрына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі. І сёння мы абмяркоўваем падзеі апошняга тыдня, пытаемся ў гледачоў, як яны, як вы ставіцеся да закрыцця мяжы паміж Польшай і Беларусью. А таксама гаворым пра іншыя навіны беларускай інфрапрасторы. Калі не глядзелі, да нас Сергей Чалы прыходзіў, калі ласка, таксама паглядзіце, калі мы скончым гэты эфір. Пішыце каментары, ставце падабайкі, глядзіце нас вось па тэлевізары, праз смарт-ТВ, ўсё гэта вельмі патрэбна. А зараз мы распавядзем вам, што чакае вас у гэтую гадзіну. Што не так з днямі беларускага пісьменства, пабачым на ўласныя вочы. Літаратурная прэмія сезонную расійскамоўная беларуская літаратура. Як да іх ставіцца? Дыктатары хочуць жыць вечна, ці дапаможа ім сучасная медыцына?
І яшчэ мы абавязкова распавядзем сёння пра новы сезон на Белсаце. Ужо сёння на нашым канале прэм'ера польскага мастацкага фільму «Арляняты. Горадня 39». Гэта гісторыя габрэйскага хлопчыка, які жыве ў горадні ў 1939 годзе. А нагадаю, на тэлеканале Белсат паглядзець стужку можна ўжо сёння. Вось. А для тых, хто лічыць, што кнігі лепшыя за фільмы, прапануем паглядзець, як праходзілі дні беларускага пісьменства ў Беларусі. Дарэчы, там таксама будзе трошкі кіно, знятага на нашыя з вамі грошы падатаплатнікаў. Зона адпачынку на фоне старажытнага гораду, кіламетры новага асфальту, сустрэчы з дзяржаўнымі пісьменнікамі ды гучныя прамовы. Гэтак у Лідзе адзначалі сёлета Дзень беларускага пісьменства. Это действительно народный праздник, это праздник белорусского языка в первую очередь. Вось толькі беларускай мовы на гэтым свяце было няшмат, што пацвярджае факт уручэння нацыянальнай літаратурнай прэміі расейскамоўнаму аўтару. Узнагароду атрымаў Вадзім Баравік з дэбютным зборнікам паэзіі «Іду по Мінску». Я, как коренной минчанин, посвятил сборник в том числе и с нашей столицы. Сборник разноплановый, это и лирика, и социальная поэзия. Дзяржаўны палітолог, нярэдкі госць эфіру Григорий Азаронка, больш вядомы сваёй прапагандай і адданасцю Лукашэнку, чымся літаратурнай спадчынай, што ў цяперашніх рэаліях, відаць, важнейшае за талент. А сколько еще осталось? Успею ли я, что задумал, чтоб время не расплескалось? Чтоб зря не прошли те годы, минуты, часы, мгновения, все те, что даны природой, или Богом не для развлечения. У другі дзень свята пісьменства адбыўся закрыты перадпаказ новай прапагандыйскай стужкі «Класная» рэжысёра Беларусьфільму Кірыла Халецкага. Карціна, што распавядае пра імкненне выпускнікоў працаваць у беларускіх вёсках, знятая па-расейску, бо частка касту – акторы расійскага кіно. 11 класс? Ну, ребят, ну это некрасиво, она все-таки наша классная. Антыбеларускасці гэтаму святу дадало і адкрыццё ў Лідзе мадэрнізаванай кнігарні «Кніжны свет». Гэтая сетка вядомая тым, што літаратура па-беларуску там хутчэй экзотыка, а большасць асартыменту – расейская класіка ці замежныя пераклады. Вядома, таксама на расейскую. Наста Печанькова, Белсат. Дзякуй, Наста. Гэта былі 2 хвіліны беларускіх рэаліяў. Але ж вельмі хочацца прагаварыць пра беларускую літаратуру здаровага чалавека. Таму мы запрасілі Тацяну Надбай, паэтку, перакладчыцу, старшыню беларускага пэн-цэнтру. Вітаем, Тацяна. Добрый дзень. Тацяна, вітаем. Ну, вось, як мы зараз толькі што пабачылі, на днях беларускага пісьменства, яшчэ раз, на днях беларускага пісьменства узнагародзілі рускамоўных аўтараў. Вось як гэта, як менавіта ты асобна ставішся да гэтага? Вось што адбываецца? Па-першае, я не магу каментаваць канкрэтны выпадак узнагароджання на днях беларускага пісьменства. Гэта было, гэта адбывалася. Я маю на ўвазе, што я не чытала гэтай кнігі, я не ведаю гэтага аўтара, таму мне вельмі складана каментаваць. Усё ж такі давайце прафесійны падыход ужываць, каб каментаваць кнігі, падзеі пра кнігі, якія мы чыталі. Але ў прынцыпе да таго, што рускамоўны аўтар можа атрымаць беларускую літаратурную прэмію, я стаўлюся абсалютна нармальна. На мой погляд, у нас ёсць вельмі харошыя, значныя аўтары рускамоўныя, якія не даатрымліваюць належнай увагі ад беларускай літаратурнай супольнасці. І якія такую увагу яны на яе маюць права. А, напрыклад, што за аўтары? Ну, гэта Тацяна Заміроўская, гэта Дмітрый Стросаў, гэта Саша Філіпенка і іншыя. Святлана Алексіевіч, нобелеўская лаўрэатка, якая у значнай ступені паспрыяла таму, каб беларусы сталі спакойней ставіцца да рускамоўных аўтараў. Я думаю, што мы ўсе траўмаваныя тым, што рускамоўная літаратура, наогул руская літаратура часта з імперскай оптыкай нас успрымала, нас як беларусаў, бачыла як не да народ, як не да аўтараў. І у нас ёсць такое крыху, вельмі часта у нас здараецца такое непрыманне таго, што рускамоўная літаратура можа быць таксама беларускай. Безумоўна, не ўся літаратура на рускай мове, тут я гаваруся, але ёсць беларускія аўтары, якія самі сябе пазіцыянуюць беларускімі аўтарамі, якія пішуць. А слухай,
Цікавае пытанне, бо рускамоўныя аўтары сутыкаюцца з гэтым, як ты казала, неразуменнем, так, з боку беларускамоўнага чытача, а таксама беларускамоўныя аўтары сустракаюцца з непаразуменнем з боку рускамоўнага чытача. Вось што адбываецца. Вот няма кансэнсусу. Вось мне падаецца, што рускамоўныя аўтары, вот памятаеце, была такая феерычная гісторыя, звязаная з беларускім пэнам, калі ў нейкі год беларускі пэн уводзіў прэмію кніга года і ўжыў у прэс-рэлізе слова дыскрымінацыя. І цэлая была раскручаная медыйная гісторыя, а мне здавалася, што тады ў віры скандала мала хто гаварыў пра сутнасці. Мы можам выключыць, вынесці слова дыскрымінацыя за дужкі, але тое, што ў беларускамоўнай прасторы рускамоўныя аўтары не могуць быць рэалізаванымі, прызнанымі, атрымаць прэмію літаратурную і вымушаныя рэалізоўвацца праз расійскі літаратурны рынок, таму што там ёсць прэміі для тых, хто піша. Мы такім чынам як бы іх самі выштурхоўваем туды. Мне такое адчуванне часам, што гэта як аўтаімунная хвароба. Ведаеце, мы пачынаем забіваць здаровыя клеткі праз, безумоўна, мы павінны інвеставаць у падтрымку беларускай культуры. Беларускі пэн бачыць гэта як асноўны фокус сваёй дзейнасці, бо беларуская культура сёння знішчаецца. Беларуская мова пад пагрозай знікнення. Мы хочам падтрымліваць менавіта гэтых аўтараў, якія пішуць, пераадольваючы супраціў дзяржавы. Але тое, што мы павінны браць у сваю арбіту рускамоўных аўтараў, ну паслухайце, у нас жа не толькі літаратура, іншамоўная літаратура беларуская не толькі на рускай мове ёсць. Ёсць яшчэ творы на ідыш, якія сёння вяртаюцца, перакладаюцца на беларускую мову, каб быць даступнымі для беларускага чытача. Ёсць аўтары, якія пісалі на польскай мове. Увогуле, у пачатку 20-го стагоддзя, у 20-е гады было 4 дзяржаўныя мовы: польская, расійская, ідыш і беларуская. І Адам Міцкевіч, я як выпускніца філфака, мы яго чыталі як беларускага аўтара. І калі я кажу беларускі аўтар, гэта не значыць, што я яго забіраю у палякаў. Гэта наш супольны аўтар. Давайце як бы не выключаць, а рабіць агульным. Нам трэба не адсякаць тое, што ад нас адрозніваецца, ці тое, што на нашу думку, а ўключаць, каб убіраць у сябе тое, безумоўна, тое, што нас узмацняе, тое, што нас умацоўвае. Я не кажу зараз пра аўтараў, якія карыстаюцца, напрыклад, імперскай оптыкай. Дарэчы, вось гэта ж галоўная такая прэтэнзія, што нібыта калі чалавек піша па-беларуску, беларускую вось гэту літаратуру, то ён заўсёды нацыянальна арыентаваны, а нібыта калі ён піша па-расейску на расійскай мове, то абавязкова ў яго будуць нейкія вось гэтыя скрепы, як кажуць, і будзе гэтая оптыка, у якой беларускасць недастаткова прыгожа, недастаткова маштабная, недастаткова зразумелая. Ці заўсёды так, ці можа быць вось так, напрыклад, як Святлана Алексеевич, яна піша пра беларускі народ, яна піша пра тое, што адбывалася на беларускай зямлі, але ўсё роўна кажуць заўсёды, што там нейкі чырвоны чалавек дзесьці нешта робіць. Ну, акурат у выпадку са Святланай Алексеевич, якая зноў-такі, паўтаруся, пазіцыянуе сябе як беларуская аўтарка і кажа, што руская мова для яе гэта мова працы, працоўная мова, на якой яна піша, і гэта абсалютна натуральна, бо мова для пісьменніка гэта інструмент, на якім ён піша. Мы не можам проста ўзяць штосьці, да чаго наша рука або наш маўленчы апарат, альбо наш мозг не прызвычаены, і рабіць на гэтым так жа прафесійна. Яна акурат такі выходзіць па-за беларускі кантэкст, яна піша пра шырэйшае, але пазіцыянуе пры гэтым сябе беларускай аўтаркай. У той час, як, напрыклад, Таня Заміроўская, таксама пазіцыянуючы сябе як беларуская аўтарка, кажа пра тое, што яе тэксты маюць пасхалкі, маюць тое, што зразумела беларусам, і не будзе зразумела маскоўцам, не будзе зразумела расіянам, которые незнаёмыя з нашай сітуацыі. Гэта тое, што робіць беларускага аўтара, напэўна, беларускім, незалежна ад мовы. Ну, як-то перайшлі, вось у меня дадатковае пытанне, неяк жа з мастакамі, якія працуюць у іншым жанры, перайшлі, то што там Шагал, ён і беларускі, і французскі, і які хочаш, наш. Чаму вось з мастакамі атрымалася, а з літаратурнымі аўтарамі, з пісьменнікамі ўсё яшчэ не? Вось чаму гэты трыгер моўны, і чаму ён не дае нам адзін аднаго прымаць? Ну, бо гэта наша вялікая траўма, бо у нас няма дзяржавы, якая б адказвала за развіццё беларускай мовы, якая б
інвеставала ў развіццё беларускай мовы і беларускай культуры. У нас ёсць дзяржава, якая знішчае беларускую культуру, замяняючы гэтую культуру культурай рускага міра. І, безумоўна, у гэтай сітуацыі траўмы мы намагаемся абараніць месца для беларускай мовы, для беларускай культуры і намагаемся вось такім чынам проста зацягнуць, казаць, не пішыце па-руску, пішыце па-беларуску, а вот калі вы пішыце па-руску, значыць вы не нашы. Я хочу привести приклад... Это Саша Филипенко. Я хочу привести приклад Дмитрия Строцева, который рускамоўны аўтар, але стварыў Хохрот Мінск выдавецтва ў сетцы Хохрот і выдае кнігі беларускіх аўтараў. Тут, конечно, ёсць кнігі. Я акурат прынесла тыя кнігі, якія тут схапіла ў апошні момант. Гэта Марына Хобель, гэта і мая кніга, гэта Марыя Мартасевіч. Вось гэта кнігі, якія выходзяць на беларускай мове. Гэта рускамоўны аўтар, які не проста беларускі аўтар пад той сваёй оптыцы, па той сваёй ідэнтычнасці, але і яшчэ робіць вельмі карысную для нашай супольнасці справу. Але ведаеце, ёсць жа такое наадварот меркаванне, што калі пішуць па-расейску, і нават у прэс-рэлізах пішуць, што нібыта гэта каб пашырыць рынак, каб там і палякі, і літоўцы, і украінцы, і расейцы змаглі прачытаць нашу кнігу. І нібыта на гэтым выстрайваюць, выбудоўваюць вось гэтую піар-кампанію. Але вы кажаце, што гэта наадварот, гэта абмежаванне для расейскамоўных аўтараў, якія з'яўляюцца часткай, што гэта абмежаванне, што ўсё ж такі беларусы хацелі б, каб беларуская літаратура была па-беларуску, што гэта нейкі... Тут трэба разумець, што адна з праблемаў беларускай літаратуры — гэта абмежаванасць рынку. Кніга, якая выходзіць па-беларуску, яна значна даражэйшая, бо яна мае больш абмежаванае кола чытачоў, а яшчэ і шляхі да чытача ў нас штучна абразаюцца, абсекаюцца. Гэта значыць меншыя наклады, гэта значыць больш дарагі прадукт на выхадзе. На рускай мове можна выдаць кнігу большым накладам, бо большае кола чытачоў патэнцыйнае, і, адпаведна, зрабіць больш таннай гэтую кнігу. То бок ужо ёсць эканамічная перавага ў выданні кнігі. Але я не думаю, што аўтар, выбіраючы мову, думае пра эканамічныя перавагі. Я ўсё ж такі вяртаюся да свайго аргумента, што гэта перш за ўсё выбар інструмента, на якім ты адчуваеш сябе больш упэўнена, бо слова — гэта тое, што робіць аўтара моцным. Мы ж не можам, нават ведаючы англійскую мову, ведаючы польскую мову, мы не можам пісаць прафесійна літаратурныя творы на польскай ці англійскай мове, так зараз. Вось жа. А я хачу зноў-такі звярнуцца да адной з кніг «Песняры імперыі» Эва Томпсон, якая прааналізавала рускую літаратуру, вось тую самую вялікую рускую літаратуру і гістарыяграфію, зрэшты, таксама, як корпус тэкстаў, якія стваралі імперыю, якія якія апісалі, придумали, стварылі гэты міф России як вялікай культуры, рускай культуры як вялікай культуры, і пры гэтым усіх астатніх украінскай, беларускай, польскай, але таксама і грузінскай, таксама і армянскай, як менш цывілізаваных, як тых, каго трэба цывілізаваць. І такім чынам, безумоўна, апраўдваючы экспансію, апраўдваючы каланіялізм і імперскасць. Расійская літаратура і каланіялізм. То бок, і гэтая траўма, мы ў гэтай траўме жывем. З гэтай траўмай трэба працаваць. Вось калі пытаюцца, што рабіць, з гэтай траўмай трэба працаваць таксама, як мы працуем з нашымі прыватнымі траўмамі, з псіхолагамі, з псіхатэрапеўтамі. Трэба, я думаю, што тут патрэбны дыялог, тут патрэбная рэфлексія, тут патрэбныя размовы. І гэта вельмі доўгі час, гэта вельмі доўгі перыяд, калі мы зможам гэта зрабіць. Дарэчы, слухай, бібліяграфія нават на 20 сторонок. А давайте яшчэ пра кнігі, бо размаўляць мы можам доўга. Што вы прынеслі? Вот нешта ж прынеслі, гэта нешта новае, ці гэта тое, што вы парэкамендаваць хацеце, ці гэта тое, чым мы можам ганарыцца? Вось давайте. Я тут, на жаль, ці на шчасце, выступаю таксама як выдаўчыня выдавецтва «Полацкія лабірынты» і прынесла кнігу выдавецтва гэтага. Бо, на жаль, так склалася, тут ужо, на жаль, абгрунтавана, што я не паспяваю чытаць усё, што выходзіць сёння, апошнія гады, і таму не маю падставаў абгрунтавана складаць нейкі топ-5, топ-10 кніг. Не магу рэкамендаваць чагосьці. Магу рэкамендаваць тое, што магу рэкамендаваць. Але гэта не азначае, што гэта адзінае, што можна рэкамендаваць, хачу падкрэсліць. Таксама гэтыя кнігі прынесла, бо беларускі ПЭН зрабіў выставу забароненых кніг. Вы ведаеце, што ў нас ёсць 3 спісы забароненых кніг, 2 афіцыйныя і 1 неафіцыйны. 2 афіцыйныя — гэта спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Там не толькі кнігі, там медыа,
старонкі ў сацыяльных сетках асобных людзей і шмат чаго іншага, але кнігі таксама. І пераважна гэта кнігі на гістарычную тэматыку, кнігі, якія тычацца беларускай ідэнтычнасці, зноў-такі. Не толькі на беларускай мове, і на рускай мове таксама. Ёсць яшчэ спіс матэрыялаў, якія могуць нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. І там таксама не толькі кнігі, а цэлы шэраг іншых матэрыялаў, але кнігі не толькі беларускіх аўтараў, кнігі замежнікаў, такія як Ен Эпплбаум, напрыклад, Гулаг, Фрэдэрык Бакман, шведскі пісьменнік. Тое праз гэтыя прыклады мы, дарэчы, можам замежнікам паказаць. Паглядзіце, бо калі ім кажаш пра экстрэмісцкія матэрыялы, яны у іх еўрапейскай оптыцы, якая, бо экстрэмізм, само слова па сабе, гэта ж як бы не тое, чым еўрапеец, напрыклад, можа ганарыцца. Але ў нашым разуменні, у нашай сітуацыі экстрэмізмам называюць тое, што экстрэмізмам не з'яўляецца. І, адпаведна, все тое, што проста нелаяльна, все тое, што ставіцца крытычна да існага рэжыма, называецца экстрэмізмам. Так нават не да рэжыму, там жа ёсць аўтаркі, якія пісалі раманы пра і пра ЛГБТК, і проста пра нейкія паводзіны сексуальнага характару і пра тое, як яны складаюцца. Там ёсць такія кнігі, які увесь свет пачытаў, а у нас ўсё экстрэмізм. Вось ЛГБТК гэта тое, што можа нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам. У нас гэта трапляе туды. Я, безумоўна, цытую, гэта не мая думка. Але ёсць яшчэ трэці нефармальны спіс забароненых кніг, пра які ніхто не ведае да канца, што ў гэтым спісе, бо самога спіса ніхто не бачыў, няма, але інтуітыўна на ўзроўні самацэнзуры бібліятэкары і бібліятэкаркі, супрацоўніцы кнігарняў разумеюць. Гэта, напрыклад, нібыта, вось Максім Знак ці кніга Федуты пра Лукашенка. Гэтая кніга пра лагатып беларускага пэна. Гэта кніга пра 90-е. Карласа Шермана, пра ягонае дзяцінства ў Лацінскай Амерыцы і пра ягоную працу ў беларускім пэне ў 90-е гады. Але пра лагатып беларускага пэна гэтая кніга не можа трапіць на паліцы кнігарняў. Кніга пра Максіма Знака не прызнаная афіцыйна ані экстрэмісцкай, ані той, якая можа нанесці шкоду, але гэта аўтар яе ўнесены ў спіс тэрарыстаў. Я не ўяўляю, як бяспечна гэтую кнігу можна перадаць у Беларусь. Іліяда. Гэта яшчэ адзін такі прыклад, пра які хачу сказаць. Вось гэта класічны прыклад. Яна не забароненая. Тут трэба быць спакойным. Гэта кніга, гэта пераклад са старагрэцкай мовы. Першы апублікаваны поўны пераклад. Сэнс у тым, што 100 гадоў таму Браніславам Тарашкевічам поўны пераклад быў зроблены. Ён быў зроблены ў турме і канфіскаваны ў гэтай турме. Да нас дайшлі толькі тады дзве часткі, дзве песні з Іліяды. Уявіце сабе, тэкст, які не мае дачынення да крытыкі нават 100 гадоў таму нейкага ўрада ці ўлады. Гэта тэкст, які проста, гэта культавы тэкст сусветнай літаратуры, які мае быць у кожнай літаратуры, для таго, каб узбагачаць яе, для таго, каб быць часткай нашай культуры, для таго, каб культура магла на яго падставе таксама расці. У нас забіраюць тэксты нават тыя, якія не з'яўляюцца крытычнымі да ўладаў. І вось мы на 100 гадоў спазніліся толькі праз тое, што гэты тэкст быў канфіскаваны ў турме. Ён, магчыма, быў знішчаны. Магчыма, ён да гэтай пары лежыць недзе ў архівах НКУСа. Мы не ведаем дакладна, бо архівы закрытыя. Можа быць, калісьці ён будзе адкрыты. Але я проста на гэтым тэксце хачу і дэманструю замежнікам пра тое, як мы самі на сваіх плечах, сваімі рукамі несем беларускую культуру праз перашкоды, якія нам стварае дзяржава і яе механізмы. І робім тое, што насамрэч павінна рабіць дзяржава са сваёй культурай. Не только беларускую, но и сусветную. Но мне падаецца, гэта таварышу Габрыэлю Маркесу падрыхтавацца, бо ось восень патрыарха, і вось гэта ўсё таксама. Палкоўніку ніхто не піша. Гэта ўсё можа туды трапіць. Гэта ўсё экстрэмізм. Ніякіх абмежаванняў. Дзякуй, вялікі. Нельга не пісаць палкоўніку. З намі была старшыня беларускага пэн-цэнтра Тацяна Нядбай. Дзякуй вялікі. Гэта вельмі цікава і вельмі сумна у гэты ж час. Але будзем спадзявацца на лепш. І мы працягваем расповед пра сучасную беларускую літаратуру і выдавецтвы, якія працуюць з беларускімі аўтарамі.
Всем привет! Меня зовут Павел Антипов. Это маленький шажок для меня и огромный скачок для всего издательства «Мяне няма». У нас в выдавецтве 5 человек. Это я, это Игорь Юхневич, наш дизайнер, это Максим Жбанков, это Дарья Ситникова и Саша Пажитак. Уже 13 книжек за гэтыя 2 гады выйшло. Вось. Ну, там шмат можна што казаць. Напрыклад, ёсць кніжка у нас Таццяны Заміроўскай, якая жыве ў Нью-Йорку. Гэтая кніжка пра памяць, пра эміграцыю, пра такую мерцаючую ідэнтычнасць ейную, як музычнага крытыка. Таксама у нас выйшла кніжка «Свет и бень» з малюнкамі Ліны Хессе. Эта книжка называется «Беспрацоўнае дрэва». Здравствуйте. Совсем недавно нашел вот такую вот очень интересную книжку. Книжка очень быстро читается, книжка очень интересная. Всем советую. Мы насамрэч не думали, што наше выдавецтва больш будзе выдаваць аўтафікшана, чым чагосьці іншага. Але вось так здарылася, што ў прынцыпе сучаснасць кажа нам мовай аўтафікшана. Мы ў нашым выдавецтве надаем вельмі вялікую увагу таму, як выглядае кніга. Мы абіраем спецыяльныя матэрыялы, спецыяльную паперу. І можа гэта з-за таго, што ў нас у выдавецтве працуе аж 2 дызайнеры. Гэта Ігор Юхневич і Саша Пажитак. Калі, напрыклад, у мяне былі выступы ў Берліне ці ў Вене, і людзі з тых крамаў казалі, вось у вас вельмі такі своеасаблівы стыль, вельмі прыемна вашы кніжкі трымаць у руках, і ўсё гэта дзякуючы нашым дызайнерам. Зараз у нас уже рыхтуецца ў выдавецтве кніжка Юлі Шатун. Яна вядома як рэжысёрка, але тут яна выступае як паэтка і як фотографка таксама. Кніжка такая будзе з яе паэзіяй і фотаздымкамі. Наступная кніжка у нас рыхтуецца Максіма Жбанкова. Гэта будзе кніжка ягоных эсеяў пра беларускую культуру пасля 20-х годаў. Ідэя нашага выдавецтва у нас вельмі такі жорсткі фармат. Мы не падобныя да іншых беларускіх выдавецтваў, бо мы выдаем толькі беларусаў ці тых, хто піша пра Беларусь. І гэта, прычым, могуць быць беларусы зусім розныя. Напрыклад, у нас ёсць у планах выдаць беларуску Алёну Глухаву, яна піша па-французску. Нам трэба знайсці грошы на тое, каб яе перакласці на беларускую мову. Таксама ёсць адзін вядомы беларус, якога мы хацелі б выдаць, гэта Марк Шагал. У яго ёсць успаміны пра Віцебск на ідышы, і мы хацелі бы яго перакласці. Яшчэ адна цікавая і нават трошкі кур'ёзная навіна, якую мы не змаглі абысці ўвагу. Фабула такая. У эфір, мабыць, вы ведаеце нават, у эфір падчас трансляцыі вайсковага параду ў Пекіне трапіла размова Пуціна і старшыні КНР Сі Цзіньпіна, у якой яны абмяркоўвалі працягласць тэрміну жыцця і нават магчымасць дасягнуць неўміручасці. Кітайскае тэлебачанне вымусіла агенцтва Reuters выдаліць гэты фрагмент, але інтэрнэт усё памятае, пра што гавораць дыктатары. Пра тое, што цяпер людзі ў 70 гадоў лічацца маладымі, што хутка біятэхналогіі развіваюцца і што трансплантацыя органаў, і ўсё гэта можа даваць чалавеку магчымасць працягваць сваё жыццё да самай неўміручасці. Ну, так сказаць, такі выпадак, калі ты не вельмі радуешся дасягненнем сучаснай медыцыны, і каб зараз абмеркаваць, до нас онлайн долучается доктор Андрусь Беловешкин. Андрусь, вітаем! Вітаем! Прыемна бачыць! Добрый день! Доброй раніцы. Прыемна бачыць вас з часоў раніцы. Добрай раніцы. Я хацеў сказаць. Так, хацеў сказаць. Андрусь, калі ласка, як сучасная медыцына, якія сучасныя медычныя падыходы, там, я не ведаю, генетыка, ствалавыя клеткі, генная тэрапія рэальна дазваляюць адтэрміноўваць старэнне і павялічваць наш час на зямлі? Існуюць ці яны увогуле? Я кажу са змешаным адчуваннем. З аднаго боку гэта прыемна, з іншага не. Агульны адказ не. То бок зараз мы не маем навукова даказаных тэхналогій, якія менавіта падаўжаюць максімальную працягласць жыцця. Існуюць шмат тэхналогій, якія дапамагаюць зменшыць смяротнасць, ратаваць людзей пры інсультах,
пры інфарктах, перасаджваць органы, калі яны адмовілі. Але гэта, як гэта сказаць, гэта не павелічэнне максімальнай працягласці жыцця. Гэта зніжэнне смяротнасці. Таму гэта крыху іншыя рэчы. І перасадка, замена старой ныркі на здаровую нырку хутчэй за ўсё скароціць жыццё, а не працягне яго, таму што пасля перасадкі органаў чалавек вымушаны піць імунасупрэсанты, каб не было адтаржэння гэтых органаў, якія вельмі негатыўна ўплываюць на агульнае здароўе і на працяглае жыцця. Але ж ёсць такія амаладжальныя працэдуры, іх ужо з маладосці некаторыя робяць, там нейкія кропельніцы, нейкія там нешта колюць сабе, нешта там у крыасауну і ў гэтыя з такім ціскам нейкія баракамеры, ўсё гэта ёсць. Ці дасяжна гэта ў, напрыклад, Беларусі, Расіі і Кітаі, дзе вось гэтыя дыктатары абмяркоўвалі, і ці, мабыць, ёсць яшчэ нейкія тэхналогіі, якія, як гэты Хайлі Бібер і нейкія Дженніфер Лопес таксама сабе робяць і выглядаюць, калі шчыра, вельмі добра і, мабыць, сабе адчуваюць. Мабыць, гэта дасяжна дыктатарам? Добрае пытанне. Увогуле пачну з таго, што, напэўна, мара пра бессмерці – гэта першая мара чалавецтва, пачынаючы там з Гільгамеша. І калі казаць пра Кітай, гэта была абсесія, бадай, большасці кітайскіх імператараў. І гістарычна мы ведаем, што не менш за 5 імператараў памерлі на працягу тысячагоддзяў за спроб працягнуць сваё жыццё. Нават той самы вядомы Цинь Шухуандзі, ён атруціўся ртуццю, супержорсткі імператар, там, забойца, які менавіта спрабаваў працягнуць жыццё, жыць бессмяротна. І разумееце, у чым перавага яго прыдворных лекараў? Можна абяцаць імператару што заўгодна, пакуль імператар жывы, але калі імператар памёр, дык ты нібыта ўжо і няма перад кім несці адказнасць. Таму гэта даволі іранічная гісторыя. А вось глядзі, калі чалавек фізічна амалоджаны з дапамогай тых самых медычных тэхналогіяў, трансплантацыі органаў, рэгенератыўная медыцына, але вось мозг застаецца стары. Як гэта ўплывае на когнітыўныя функцыі, памяць, свядомасць? То бок, напрыклад, зараз у Лукашэнкі галава трасецца, з ім нешта зрабілі, галава перастала трасціся, але ж што ўнутры ў галаве адбываецца? Гэта ж немагчыма змяніць, мне б так падаецца. Мозг старэе і старэе. Цалкам слушная заўвага. Сапраўды, нават калі б мы гіпатэтычна абнавілі там нейкія органы, што пакуль што немагчыма, нервовыя клеткі немагчыма абнавіць. Гэта тыя ж самыя нервовыя клеткі, якія ў нас былі практычна пасля нараджэння, яны старэюць. І самае небяспечнае, што старэюць хутчэй за ўсё менавіта прэфрантальная кара, якая адказвае за самакантроль, за аналіз доўгатэрміновых наступстваў таго, што мы робім. І менавіта тут небяспечны міт. Многія думаюць, што з узростам людзі становяцца больш спакайнейшыя, больш нібыта такі мудры стары чалавек. Але насамрэч даследаванні паказваюць іншае. Людзі схільныя да сацыяпатыі, беспакараныя, яны становяцца з узростам усё больш агрэсіўныя, усё больш растарможаныя, усё менш адказныя за свае дзеянні. Таму старэнне чалавека ва ўладзе гэта ўвогуле, я б сказаў, вельмі небяспечна і вельмі драматычна ўплывае на ўсе якасці яго рашэнняў. То больш, чым старэйшыны становяцца, тым больш злога, тым больш імпульсіўных рашэнняў мы можам ад іх чакаць. Так кажа навука. А ці можам мы, напрыклад, уявіць, што яны займаюцца тым, чым вы рэкамендуеце, напрыклад, у сваіх сацыяльных сетках для нейрапластычнасці мозгу, робяць нейкія практыкаванні, красворды разгадваюць, нейкія там маляванкі, нейкія мелкая вось гэтая маторыка, то бок, што гэтыя людзі разумеюць, што яны будуць сталець і старэць, і што яны там недзе развіваюць свой мозг нейкімі практыкаваннямі, як рэкамендуюць медыкі. Я думаю, калі мы кажам пра такую сапраўдную трэніроўку мозга, як медытацыя, напрыклад, дык увогуле ўвесь канцэпт медытацыі, ён заснаваны на тым, каб развіваць дабрату да сабе і навакольных, усведамленасць сваіх дзеянняў, любоў да сабе і навакольных, спачуванне. Вось гэта трэніроўка мозга, і этычныя
аспекты, напрыклад, медытацыі, яны неадрыўны ад самой гэтай нейралагічнай практыкі. І тут можна вельмі проста сказаць, што вось гэтыя, калі мы кажам, злыя дэструктыўныя эмоцыі, як, напрыклад, там, гнеў ці нешта яшчэ, гэта ўсё спрыяе хутчэйшаму старэння і мозга. Мозг становіцца больш імпульсіўным, калі працуе толькі міндаліна, а не прэфрантальная кара, ціск падвышаецца, адрэналіну больш, сістэмнага запалення больш, то бок нянавісць і гнеў яны вельмі пастараюць старэнне. І паглядзіце на доўгажыхароў. Адзін сакрэт іх доўгажыхарства тым, што гэта звычайна вельмі весёлыя, вельмі спакойныя людзі, якія мала спажываюць навін, ні на кога не злуюцца, дбаюць пра сабе і жывуць у сваё задавальненне. Знайдзіце хоць аднога доўгажыхара за 100 плюс гадоў, які будзе некага ненавідзець, ці будзе нейкім такім менавіта злым дрэнным чалавекам. Гатоў паспрачацца, вы такіх не бачылі. Добра, пра дбанне пра сабе, а якія аперацыі, працэдуры, я не ведаю, што там яшчэ, або медычнае ўмяшанне ўжо нават зараз рэальна прымяняць дзеля амаладжэння і даўгалецця? І з якога ўзросту варта рабіць? Тут ёсць дзве такіх працэдуры. Першая, менавіта сфокусавацца на тым, каб не памерці раней ад тых захворванняў, якія нам сапраўды пагражаюць. То бок для нас тут такіх 4 такіх небяспекі галоўныя. Гэта першая, сардэчна-сасудзістыя хваробы. То бок дбаць пра сваё сэрца, сасуды, халестэрын, бляшкі. Па-другое, гэта цукровы дыябет і метабалізм. Па-трэцяе, гэта прафілактыка раку перажыць. І калі вы перажылі сардэчна-сасудзістае захворванне, дыябет, тады вам ужо, напэўна, там 70+, і рак, і перажылі нават рак, тады падбіраецца апошні такі небяспека, гэта дэмэнцыя. І калі вы перажылі дэмэнцыю, наперадзе толькі радаснае і паспяховае старэнне. І там ужо варта прымаць іншую групу працэдур. Зараз гэта эксперыментальныя метады, напрыклад, накіраваныя на амалажэнне клетак праз эпігенетычны адкат клетак. То бок, у чым ідэя? Ідэя ў тым, што старэнне, яно не з'яўляецца паломкай нейкага аднаго механізму. Гэта нібыта нарастанне хаосу, нарастанне такога шуму ў клетачных сігналах, ад якога ўсе клетачныя працэсы робяцца менш эфектыўнымі, маюць больш памылак і гэтак далей. І таму так цяжка працягнуць жыццё. Як ва ўсіх клетках арганізма адначасова адрамантаваць тысячы розных паломак рознай прыроды. І гэта сапраўды вельмі цяжка зрабіць. Таму менавіта старэнне, оно больш нават не біялагічнае, оно больш фізічны працэс мае. Вось уяўляеце, напрыклад, калі кісларод акісляе ДНК, акісляе, напрыклад, калаген, акісляе гэтыя малекулы, у нас у целе проста няма такіх ферментаў, якія умеюць рамантаваць вось гэтыя, як гэта сказаць, гэтыя пашкоджаныя малекулы. І таму яны проста некантралюема накопліваюцца ў целе, і нам патрэбна нейкая сапраўды прарыўная тэхналогія, нейкія клетачныя нанаробаты, якія ўмеюць менавіта рамантаваць асобныя малекулы і гэтак далей. Адразу скажу, што піць калаген тут ніяк не спрацуе, лепш паберагчы яго з маладосці. Ну, ведаеце, паберагчы ўжо некаторым позна. Дарэчы, да гэтага ў мяне ёсць пытанне. Дарэчы, у мяне да гэтага ёсць пытанне. Чаму вось там маладым і немаладым таксама добрым, хорошым людзям, якія робяць добрыя справы, але сутыкаюцца з вялікім стрэсам, стрэс, які нас вось шкодзіць нам так моцна, і гэтыя добрыя людзі атрымліваюць анкалагічныя забаляванні і нейкія іншыя хваробы, і ментальныя хваробы. А тыя, хто не вельмі шмат думае пра тое, што нашкодзілі людзям, што зрабілі нейкі гвалт, у тых, нібыта гэтыя анкалогіі ды гэтыя ментальныя хваробы праходзяць бокам. Ці гэта не так? Ці яны таксама на нешта хворыя? Я думаю, што гэта ўвогуле небяспечна для саміх людзей думка, думаць, што твой стрэс і эмоцыі выклікаюць там нейкі рак і гэтак далей. Гэта, па-першае, не закопвайце сабе яшчэ глыбей, скажу. Гэта не ўплывае. Што тычыцца, напрыклад, ракавых працэсаў, нас так пужае рак, таму што ён непрадказальны. Таму што ў яго аснове гэта менавіта выпадковая, рандомная, стахастычная мутацыя
А наш мозг заўсёды любіць шукаць вельмі простае і неправільнае тлумачэнне ўсяму. Паверце, нават там 20% людзей з ракам лёгкіх ніколі не палілі цыгарэты. Увогуле. Ніколі. Гэта менавіта выпадковая мутацыя. Ніяк з гэтым не звязана. Але, канешне, хранічны стрэс, недастатковы сон, тое, што падаўляе імунную сістэму, гэта ўсё можа павялічваць рызыку. Але пакуль самае простае рашэнне, ведаеце, лепш мець добрую вагу. Таму што лішняя вага, напрыклад, і алкаголь, гэта вельмі сур'ёзныя фактары рызыкі дзесяткаў відаў рака, і вы можаце уласна сваімі рукамі кантраляваць гэты фактары рызыкі. Мець здаровую вагу і скараціць спажыванне алкаголю. Ой, аптымістычна. Дзякуй, доктар. Вось так вось хочацца сказаць. Дарэчы, калі вы, як мы, з такім задавальненнем слухалі доктара Андруся Белавешкіна, то, калі ласачка, глядзіце за нашым і YouTube-каналам, з каналам Белсат, бо будзе же новая праграма з докторам Белавешкіным, які будзе распавядаць сюды, як не сталець, як не старэць, як не стрэсаваць, як медытаваць. Мне падаецца, вось мы знайшлі, я знайшла свой дзен. Вось гэта быў наш госць Андрусь Белавешкін. Ну а зараз яшчэ порцыя добрых навінаў. У Буэнос-Айрэсе завяршыўся міжнародны фестываль танга. Сёлета імпрэза сабрала рэкордную колькасць удзельнікаў. Танцоры з 50 краінаў і больш за 500 артыстаў выступілі на 50 пляцоўках сталіцы Аргентыны. Гледачы змаглі наведаць больш за 500 імпрэзаў, канцэртаў, урокаў і мелонгаў. Галоўнай падзеяй стаў чэмпіянат свету па танга. У ім прыняла ўдзел 841 пара, аматары і прафесіяналы. Галоўны прыз у катэгорыі сцэнічная танга атрымаў дуэт з Буэнос-Айрэсу. Мы шчаслівыя, і мы гэтага не чакалі. Мы ўжо проста ганарыліся тым, што змаглі паказаць, наколькі захопленыя танцам. І калі яно спадабалася людзям, то яшчэ лепш. У 4 адборачных турах, паўфіналах і гэтак далей мы ўвесь час дзівіліся, бо побач з намі было шмат выдатных танцораў. Ведаеце, ёсць журы 7 чалавек, якім выступ можа спадабацца ці не. Гэта вельмі суб'ектыўна. Leandro Boico, Micaela García, Festival Mundial, que una nueva edición llega a su fin. У Харватыі спяклі самы доўгі штрудель у свеце, больше за 3 кіламетры. Дасягнення ўжо занесена ў кнігу рэкордаў Гіннеса. На прыгатаванне пайшло 2 тонны мукі, столькі ж яблыкаў і 30 кілаграмаў цынамону. Новы рэкорд стаў галоўнай падзеяй штогадовага фестывалю штруделю, што прыцягнуў тысячы турыстаў. 1500 метров вышыні, больш за 7000 прыступак і 11 тысяч удзельнікаў. Так, у Кітаі прайшоў 39-й міжнародны фестываль узыходжання на святую гару Тайшань. Гэтая вяршыня – адна з 5 вялікіх гораў краіны і галоўны сімвал народнай культуры. Яе каменнымі прыступкамі стагоддзямі падымаліся імператары і паломнікі, а цяпер спартоўцы і аматары з усяго свету. Пераможцаў вызначалі ў 3 узроставых катэгорыях, але для большасці галоўным стала само ўзыходжанне да вяршыні, сімвалу сілы і росквіту Кітаю. Фестываль праводзіцца штогод з 1987 года і аб'ядноўвае спорт, культуру і традыцыі Кітаю. Андрей побач з намі, гэта значыць, што надышоў час пачытаць, што вы нам напісалі. Якая добрая адзнака таго, што нас шмат глядзяць, як вы думаеце? Гэта тое, калі в чат набегаюць боты. Боты! Правда? Чалы? Началага на нас? Началага, на каго вкінулі? Ну, агулам, нас вельмі шмат людзей сёння глядзіць, вельмі шмат каментароў, вельмі шмат падтэмаў, па якіх людзі размеркаваліся і всяка абмяркоўваць, і прыйшлі боты. Вось адзін з іх пісаў некалькі разоў нешта накшталт: «Привет, из Крыма, слава и называй краину». И я еще николи не бачу, как в слове «Украина» робили столько шмат помылок. А что написал? Так, у назве краины зробил... Усе помылки. У слове «Украина» усе помылки. Усе помылки. И стяжки неправильно намаляваў. Але дзякуй, што... Французские будзе гэты перавод. Дзякуй нават ботам, які далучаюцца до нашай трансляцыі, але это 100% адзнака таго, што мы кагосьці зацікавілі. Нават дзесьці там в кабінетах сидять, глядзяць і думаюць: от файна сёння ў іх, давайте. Давайте. Маленькие, да, ботики. Маленькие ботики. Так само
цікаво було паслухаць пра літаратурныя прэміі ў Беларусі сённяшняй. І вось пераможца гэтай літаратурнай прэміі, я забыўся. Пісаў нам? Ён нам не напісаў, але каментатары адзначылі, што назва кнігі «Іду па Менску» даволі шмат кажа сама за сябе, да? І не паспрачаешся, як і «Іду па Менску» назва, як быццам бы характарызуе і якасць гэтага літаратурнага твора в тым ліку. Не, але, мабыць, трэба пачытаць, бо кажуць, што, па-першае, трэба чытаць, а пасля ўжо асуджаць. Так, але я давяраю нашым каментатарам, не схлушу, калі скажу, што каля 20 каментароў з поўным апісаннем аўтара, чым ён займаўся падчас вучобы і гэтак далей, у нашым чаце цалкам характарыстыка, біяграфія вось гэтага аўтара. Можна пераглядзець і зразумець, што там за аўтар. Літаратурная крытыка. Я кажу вельмі сур'ёзна вам пра гэта, так. Наш ранішні клуб літаратурных крытыкаў. Так, ну, да тэмы дня закрыццё мяжы Беларусі і Польшчы, апошняга дзейнага перахода для пасажырскага транспарту, як на гэта рэагуюць беларусы. І вось пішуць, што я бяздомным катам купляла беларускі корм. Не ядуць. Ну вось, то гэта пра тое, што я казала, што ёсць нейкія і хворыя жывёліны, і ёсць людзі, якім патрэбны лекі, што закрыццё межаў гэта яшчэ і пра тавары, якія не трапяць да людзей, якім гэта вельмі патрэбна. Больш агульнае закрыццё межаў цалкам. Ну, у нас ужо не вельмі шмат засталося гэтых пераходаў. Два пераходы ў Літве, адзін у Латвіі. Таксама і па той бок мяжы. А і ўсё будзе добра. Пазітыўчыку, больш пазітыўчыку, шаноўнае спадарства. Для нашых, а давайте зробім так, адмыслова для нашых расейскіх ботаў і для ябацік украінская Стефанія. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати в мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона, ломаними дорогами прийду я за